першае месца і не першы раз. Гэта стала магчыма дзякуючы дэвізу, які абралі для сябе мясцовыя ўлады. Маўляў, гарадок павінны выглядаць прыгожым заўсёды. Так, утульнасць у Чэрыкаве ствараюць не толькі камунальнікі. Справу падтрымліваюць жыхары, арганізацыі і прадпрыемствы. За 2016 год было использовано более 2,5 миллионов рублей, в том числе средства предприятия Чэрыкаўскага жылкамунхоза – около миллиона рублей. У конкурсе города оценивались по многих критериях. Добропорядкование – это не только шестиня и парадок. Уличивали якость дорожного покрытия, уличного осветления и отделение городских территорий. Мела значэнне дастатковасць гульнявога інвентару ў жылых мікрараёнах, добраўпарадкаванне паркаў адпачынку і прыпынкаў. І нават тое, як арганізаваны збор смецця, напрыклад, на балансе камунальнага прадпрыемства Чэрыкава 190 контейнерных пляцовак, чвэрць з іх для паасобнага збору адходаў. В этом году планируется дополнительно обустроить еще 8 контейнерных площадок для раздельного сбора отходов, вторичных ресурсов. Но это помогает вот город сделать самым чистым? Положительно относятся жители, да, приносят нам сдавать вторсырье. И также уже меньше, как вы видите, контейнерных площадок загружено вторичными ресурсами, которыми именно собираются в отдельные контейнера, специализированные. Кожны з гарадоў-пераможцаў рэспубліканскага конкурсу атрымае прэмію ў 1500 базавых велічынь. За абласную перамогу яшчэ 2000 базавых велічынь. Па ўмовах конкурсу 70% гэтай сумы неабходна накіраваць на добраўпарадкаванне. Прыятна пахадзіць, паркі красивыя, цветочкі, это всегда вот прыятна, когда красиво, когда люди ухаживаюць. Прыятна падзяржую. Што яшчэ сказаць? І наш как-то горад абнавіўся, памаладзел. Павел Савіцкі, Катерина Городніцкая, Віталь Алексеенко, новини регіона.